Біблія, книга Быццё, раздзел 8. І ўспомніў Бог пра Ноя і пра ўсю жывёлу, і пра ўсё быдла, якія былі з ім у каўчэзе. І навёў Бог вецер на зямлю, і воды спыніліся. І зачыніліся крыніцы бездані і вокны нябесныя, і перастаў дождж з неба. А вада спакваля вярталася з зямлі, і пачала ўбываць вада праз 150 дзён. І спыніўся каўчэг на 7-м месяцы, на 17-й дзень месяца, на гарах Араратскіх. Вада спакваля ўбывала да 10-го месяца. У першы дзень 10-го месяца паказаліся вярхі гор. Праз 40 дзён Ной адчыніў зробленае ім акно ў каўчэзе і выпусціў крумкача, які, вылецеўшы, адлятаў і прылятаў, пакуль не абсохла зямля ад вады. Потым выпусціў ад сябе голуба, каб бачыць, ці сышла вада з улоння зямлі. Але голуб не знайшоў месца спакою нагам сваім і вярнуўся да яго ў каўчэг, бо вада была яшчэ на паверхні ўсёй зямлі. І ён працягнуў руку сваю і ўзяў яго і прыняў да сябе ў каўчэг. І патрываў яшчэ 7 дзён і зноў выпусціў голуба з каўчэга. Голуб вярнуўся да яго вечаровай парою, і вось свежы аліўкавы ліст у дзюбе ў яго. І Ной даведаўся, што вада сышла з зямлі. Ён патрываў яшчэ 7 дзён далей і выпусціў голуба, і ён ужо не вярнуўся да яго. На 601 годзе пад першы дзень першага месяца счэзла вада на зямлі, і адкрыў Ной дах каўчэга, і паглядзеў, і вось абсохла паверхня зямлі. І на другім месяцы, да 27-го дня месяца, зямля высохла. І сказаў Бог Ною: «Выйдзі з каўчэга ты, і жонка твая, і сыны твае, і жонкі сыноў тваіх з табою. Выведзі з сабою усе жывёлы, якія з табою, ад усякае плоці, з птушак і быдла і ўсіх гадаў, якія поўзаюць па зямлі, хай разыдуцца яны па зямлі, і хай плодзяцца і множацца на зямлі». І выйшаў Ной і сыны яго, і жонка яго, і жонкі сыноў ягоных з ім. Усе жывёлы і ўсе гады і ўсе птушкі, усё, што рухаецца па зямлі, паводле родаў сваіх выйшлі з каўчэга. І зладзіў Ной ахвярнік Господу, і ўзяў з усякага быдла чыстага і з усіх птушак чыстых і прынёс на цэлеспаленне на ахвярнік. І нюхаў Гасподзь прыемныя пахошчы. І сказаў Гасподзь у сэрцы сваім: «Не буду больш праклінаць зямлю за чалавека, бо намысел сэрца чалавечага зло ад маладосці ягонай, і не буду болей пабіваць усё жывое, як я зрабіў. Наперад па ўсе дні зямлі сяўба і жніво, холад і спёка, лета і зіма, дзень і ноч не спыняцца».